Гаварылі пра тое, што елі ў пост, а зараз пра тое, што елі паміж пастамі. Такіх дзён было прыкладна пароўну. У беларускім календары каля 200 дзён было постных і трошкі менш за 200 было дзён скаромных. Ну так вось у гэтыя дні скаромныя разлічалася кухня найперш сялянская і шляхецкая. Тое, што мы сёння з вамі называем традыцыйнай беларускай кухняй, часцей за ўсё належыць да кухні сялянскай. Галоўнай мэтай было вельмі каларыйна, шчыльненька так накарміць чалавека перад тым, як ён пойдзе на работу, бо не было часу на там перакусы некія. Распаўсюджанай ежай на сняданак была, напрыклад, скіпка з макухаю. Сёння б мы, можа, сказалі бутэрброд. Гэта скіпка, што азначала? Кавалак хлеба, кавалак сала і зверху льняное семя, перацёртае з солью. Вось такая скіпка, такі бутерброд складаў каля 1000 калорый. І з'еўшы такую скібачку, можна было паўдня, а то і цэлы дзень адпрацаваць. Яшчэ адна асаблівасць гэтай сялянскай кухні, што дадавалі прадукты, которые разбухаюць у страўніку. Вось тыя самыя семя льна, яно ж разбухала і давала надоўга такое адчуванне сытасці. А яшчэ быў вельмі папулярны аўсяны кісель. Там прыкладна такія ж самыя эфекты можна было назіраць. Яшчэ ў рацыёне сялянаў былі гародніна, альбо кашы з зерня, которые самі вырошчвалі. Але для большасці з нас, сучасных беларусаў, традыцыйная беларуская кухня асацыюецца хіба найперш з кілбаскамі, которые у бабулі вісяць на такім шасце і сохнуць. Вось яны такія пальцам пханыя, кменам і каляндрай запраўленыя, вісяць і спакушаюць. А бабуля ж іх не аддае ўсе адразу, а па кавалачку маленькаму адрэзвае. Ну і часам мы падкрадаем так, а бабуля робіць выгляд, што нічога не заўважыла. Альбо паляндвічкі, такія, памятаеце, закручаныя ў марлю ці вось у такую простую тканіначку, перавязаныя вяровачкай, такія вісяць дзе-небудзь над печчу і сохнуць. Альбо там блінцы такія тоўстенькія, правда, альбо яечня з печы бабуля дастае. Шляхецкая ж кухня была больш падобная да таго, што сёння мы называем правільным харчаваннем. У ёй было шмат мяса, дзічыны і таксама шмат гародніны. Прычым нават экзатычнай гародніны, которую прывозілі з далёкіх цёплых краінаў, а не толькі вырошчвалі ў сябе. Таксама былі делікатэсы салодкія, которых проста нельга сабе ўявіць у сялянскай кухні. Нават марозіва якое-небудзь гатавалі. А што у вас асацыюецца з беларускай традыцыйнай кухняй, ранейшай і сучаснай?